Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Адразу хачу папрасіць прабачэння, нязручнасць, ну, бачыце, тэхнічныя непаладкі, невядома, што тут сталася ў нас з гэтым светам. Але тым не менш распачалі нашу малітву, просім сёння нашага Збавіцеля асаблівым чынам аб Божым благаслаўленні, аб тым, каб Ён нас вызваліў ад небяспекі вірусу пандэміі. Таму святая Імша, фармуляр святой Імшы будзе ўзяты святой Імшы ў розных патрэбах, тыя, якія былі зацверджаны нядаўна, менавіта біскупы нашы таксама запрашаюць гэтымі тэкстамі карыстацца, просячы Бога міласэрнага, каб Ён дапамог нам гэтую хваробу, гэтую небяспеку перажыць належным чынам. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, надзейная абарона ва ўсялякай небяспецы. Ты выслухоўваеш сваіх сыноў, якія з вераю моляцца ў няволі. Просім Цябе, май ласку змілавацца над намі і даць вечны спакой памерлым, суцяшэнне тым, хто плача, здароўе хворым, спакой паміраючым, моцныя сілы тым, хто працуе дзеля выздараўлення хворых, духа мудрасці ўладам, якія намі кіруюць, а таксама духа добрай волі для ўсіх, каб мы ўсе змаглі праслаўляць Тваё святое імя. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Прысядзьце, выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які не пашкадаваў свайго Сына, але аддаў Яго за ўсіх нас, як жа не дасць нам разам з Ім таксама ўсяго? Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці ж Бог, які апраўдвае? Хто будзе асуджаць іх? Ці ж Хрыстос, які памёр, а нават больш за тое ўваскрос, знаходзіцца праваруч Бога і заступаецца за нас? Хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Няшчасце ці прыгнёт, пераслед ці голад, галеча ці небяспека ці меч? Як напісана: «За Цябе забіваюць нас увесь дзень, лічаць нас авечкамі, прызначанымі на зарэз». Але над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз Таго, хто палюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Змілуйся над намі, Пане. Змілуйся над намі, Пане. Да Цябе ўзношу свае вочы, які жывеш у нябёсах, так як вочы слугаў звернуты на рукі іх гаспадароў. Змілуйся над намі, Як вочы служанкі на рукі яе гаспадыні, так нашы вочы да Пана Бога нашага, пакуль Ён не змілуецца над намі. Змілуйся над намі, Пане. Устанем. Хвала Табе, Слова Божае, хвала Табе, Слова Божае. Благаслаўлёны Айцец міласэрнасці і Бог усялякага суцяшэння, які суцяшае нас ва ўсім смутку нашым. Хвала Табе, Слова Божае. Усемагутны Божа, ачысці мае вусны, сэрца, каб я мог годна абвяшчаць Тваю святую Евангелію, Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той дзень, калі настаў вечар, Езус сказаў сваім вучням: «Пераправімся на другі бераг». І, адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою, так як быў у човен. Таксама былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура. Хвалі так залівалі човен, што ён ужо напаўняўся вадою. А Езус спаў на карме на ўзгалоўі. Пабудзілі яго і сказалі яму: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» Устаўшы, ён загадаў ветру і сказаў мору: «Замоўкні, супакойся». Тады вецер сціх, і настала вялікая ціша. А ім сказаў: «Чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры?» Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабою: «Хто ж ён такі, што і вецер, і мора слухаюцца яго?» Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Сапраўды, хто можа адлучыць нас ад любові Хрыста? Гэтыя словы, якія кіруе да нас сёння апостал Павел у першым чытанні, вельмі добра адлюстроўваюць паставу хрысціяніна. Нішто нас не можа адлучыць. Ні прыгнёт, ні пераслед, ні голад, ні няшчасце, ні галеча, ні небяспека, ні меч. Бо Ён заўсёды з намі, бо Ён заўсёды побач, бо Ён заўсёды выслухае, нават калі іншыя людзі нас слухаць не хочуць. Бо Ён заўсёды хоча, каб мы ішлі за Ім, які з'яўляецца дарогай, праўдай і жыццём. Узнясём да Пана нашыя пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у гэты час Вялікага посту яны аднавілі сваё рэлігійнае жыццё праз малітву і ўчынкі любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тэолагаў і настаўнікаў веры, каб яны з любоўю пераказвалі Божаму люду вучэнне Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб яны даверыліся Божай міласэрнасці і паядналіся з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб, абмытыя крывёю Хрыста, яны ўвайшлі ў радасць вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы з верай і любоўю прынялі Хрыста, прысутнага ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, аб усім гэтым просім праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую мы Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане, прымі дары, якія мы прыносім Табе ў сённяшняй небяспецы, і ўчыні, просім, каб праз Тваю ўсемагутную моц яны сталі крыніцай здароўя і супакою. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і зазяла моц Хрыста ўкрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Езуса Хрыста, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё жыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Спавядальніца веры, абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, з усімі святымі, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Рафалам Каліноўскім, са святымі мучаніцамі, благаслаўлёнымі мучаніцамі сясцёр з Навагрудка і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Божа, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Спакою ўсім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжаныя, і я супакою вас, кажа Пан. Памолімся малітвай праслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлёны, Хай будзе Бог праслаўлёны, хай славіцца імя Яго святое, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлёны Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакраменце, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Устанем. Молімся. Божа, мы атрымалі ад Цябе лекі вечнага жыцця. Просім Цябе, учыні, каб праз гэты сакрамант мы цешыліся паўнатою нябеснай дапамогі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўтра перад намі вербніца, нядзеля Пальмовая, нядзеля Мукі Пана. Святая Імша ў 8 і ў 16 гадзін. А 16 гадзіне будзе магчымасць таксама анлайн-трансляцыі, далучацца анлайн, калі ёсць людзі, якія не могуць прыйсці, і таксама, я думаю, што з гэтай небяспекай каронавірусу таксама нашы біскупы запрашаюць, прыпамінаюць аб тым, што каб мы таксама дбалі пра сваё здароўе. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Схіліце вашы галовы на благаслаўленне. Божа, абаронца тых, хто на Цябе спадзяецца, благаславі свой народ. Уратуй, абарані і падрыхтуй яго, каб вольны ад граху і ў бяспецы ад ворага, ён заўжды трываў у Тваёй любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Папросім заступніцтва святога Міхала Арханёла. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце.